Авангард 20-е стагоддзе. Работы Рене Магрыта, Марка Шагала, Сальвадора Далі ўвайшлі ў экспазіцыю, якую адкрылі ў галерэі Гаўрыла Вашчэнкі. Звыш 50 аўтарскіх літаграфій мастакоў-авангардыстаў прадаставіў Санкт-Петербургскі арт-цэнтр. У адной выставачнай прасторы работы знакамітых на ўвесь свет аўтараў, вядомых эксперыментатараў і наватараў 20-га стагоддзя. Гэта прадстаўнікі экспрэсіянізму, абстракцыянізму, геометрычнага мастацтва. Авангардысты адрозніваліся не толькі па тэхніцы і стылістыцы выканання работ, але і валодалі прынцыпова розным светаадчуваннем. Так работы бельгійскага сюррэаліста Рене Магрыта хутчэй нагадваюць рэбусы. Нацюрморты французскага жывапісца Бернара Бюфе характарызуюцца меланхалічным настроем. Насупраць жыццярадаснымі фарбамі граюць карціны нідэрландскага жывапісца Карэла Апеля.